Ці ведаеце вы, як выглядалі першыя сімвалы незалежнай Беларусі? Напрыклад, пячатка, якая падпісвала яе законы. Сёння я пакажу вам артэфакты Беларускай Народнай Рэспублікі, якія захаваліся ў архівах і могуць сказаць больш за 1000 слоў пра дзень, калі Беларусь абвясціла сваю незалежнасць. І, дарэчы, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі, будьце разам з намі. Гэта, дарэчы, ваяцкі марш, гімн БНР. Словы да яго напісаў Краўцоў Макар, а музыку Уладзімір Тэраўскі. 25 сакавіка ваяцкі марш павінен быць галоўным беларускім караоке. 25 сакавіка беларусы святкуюць Дзень волі. Гэтае свята ўшаноўвае 1918 год, калі ў сэрцы Еўропы упершыню з'явілася незалежная Беларусь. Мы должны понимать одно. Нельзя поливать грязью тоже. День БНР. Нельзя поливать грязью. Наша история – это все. Беларуская Народная Рэспубліка – гэта першая спроба беларускай незалежнасці. Гэта прызнаюць нават лаяльныя да Лукашэнкі гісторыкі. Калі казаць пра БНР. БНР – гэта беларускі палітычны праект, які, на жаль, так і не стаў дзяржавай. Яшчэ зусім нядаўна трэцюю устаўную грамату БНР, якая і абвяшчала Беларусь незалежнай, цытавалі ў эфіры беларускай тэлевізіі. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнай і вольнай дзяржавай. Беларуская Народная Рэспубліка стала важным сімвалам беларускай ідэнтычнасці. Ігнараваць гэтага не можа и сам Лукашенко. Желание страстное сделать Беларусь независимость их могло толкнуть хоть кайзеру, хоть черт знает кому. Так ён некалі тлумачыў моладзі нюансы, пры якіх абвяшчалася незалежнасць БНР. Хоць БНР праіснавала нядоўга, яе сімвалы і дакументы сталі часткай нацыянальнай памяці. Сёння, дзякуючы архіўным артэфактам, мы можам дакрануцца да гісторыі і зразумець, адкуль пачалася беларуская незалежнасць. Вось як пра іх казаў у 2017 годзе гісторык Уладзімір Ляхоўскі, якога ўжо, на вялікі жаль, няма разам з намі. Все было упершыню. Упершыню былі надрукаваны падчас БНР першыя беларускія дыпламатычныя пашпарты. Упершыню у красавіку 1918 года была створана першая беларуская знешнегандлёвая палата ў Украіне. 20 листопада 1920 года был заключен первый полновартостный междержавный договор паміж Белорусской Народной Республикой и Литовской Республикой. Все впершыню. И такие вельми болючий факт, то, что подчас БНР в 18 году в Менску, где больше населения было не белорусское, існавало 17 белорусских початковых школ и 4 средних навчальных установы с белорусской мовой навчания. Будем казаць, што сёння у суверэннай Беларусі, у сталіцы нашай краіны, такіх школ некалькі разоў менш. Вы, пэўна, звярнулі ўвагу на будынак на вуліцы Валадарскага, 9 у Менску. Менавіта там і была абвешчаная трэцяя устаўная грамата БНР. Дык а дзе захоўваюцца артэфакты Беларускай Народнай Рэспублікі? Частка архіўных матэрыялаў знаходзіцца, напрыклад, у Вільні, гэта літоўскі архіў, частка ў Менску. А значныя калекцыі ў замежных бібліятэках і музеях, напрыклад, у Лондоне, у бібліятэцы імя Францішка Скарыны. Адзін з ключавых артэфактаў – гэта трэцяя устаўная грамата БНР. Ёй і абвяшчалася незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта базавы юрыдычны дакумент, які часта паказваюць як важны гістарычны артэфакт. Усяго граматаў было 3. Яны захоўваюцца ў нацыянальным гістарычным архіве. І ў 2018 годзе іх можна было пабачыць на выставе ў гістарычным музеі ў Менску. А вось гэта проста бомба. Гэта дзяржаўная пячатка Беларускай Народнай Рэспублікі. Яе насіў у кішэні адзін з дзеячоў БНР Вацлаў Ластоўскі. Яна выкарыстоўвалася для афіцыйных дакументаў. А вось на гэтым здымку вы можете пабачыць арыгінальную бел-чырвона-белую стужку. Гэта адметны знак вайскоўца-беларуса. У фондах бібліятэкі і музея імя Францішка Скарыны ў Лондоне захоўваецца 2 агульнаграмадзянскія пашпарты Беларускай Народнай Рэспублікі.
Дакументы пачалі выдаваць у 1919 годзе. Друкаваліся яны на замову рады ў Берліне у славянскай друкарні Язэпа Галеўскага. На вокладцы была выява пагоні. Герб быў на кожнай з 12 сторонак пашпарта. Пашпарт быў дадзены Антону Чарапуку. Там пазначана мэта выезду і краіны, у якія ён з гэтым пашпартам можа выязджаць. Адзін з пашпартоў на імя Янкі Чарапука, гэта сын Антона. Цікава, што ў гэтым дакуменце можна знайсці адзнакі пра тое, што ён ужо быў выдадзены для падарожжа ўладальніка ў Амерыку з прыватнымі мэтамі, а таксама там ёсць латышская віза. Па ім Ян выехаў у Амерыку ў 1922 годзе. А вось тут на здымку Зінаіда Чарапук, гэта жонка Янкі Чарапука. Здымак Зінаіды проста ўклеены у пашпарт мужа. На выставе ў 18 годзе ў Менску паказвалі таксама пашпарт грамадзянкі БНР і пасведчанні, выдадзеныя народным сакратарыятам Беларускай Народнай Рэспублікі сялянцы Ганне Макей з вёскі Крынкі Наваградскага павета. А вось ліст прэзідыуму рады БНР за подпісам Антона Аўсяніка да старшыні Менскай гарадской думы 29 красавіка 18 году. Захаваліся і звароты сялян у раду БНР. Гэта дакументы з рэгіёнаў, у якіх людзі прасілі дапамогі або кампенсацый. Гэта сведчанне пра тое, што БНР успрымалася людзьмі як сапраўдная ўлада. Яшчэ адзін каштоўны артэфакт – гэта паштоўкі і маркі Беларускай Народнай Рэспублікі. У тым ліку паштоўкі з выявамі сцяга і герба, якія захоўваюцца ў беларускіх музейных калекцыях або ў замежных зборах, напрыклад, у згаданай ужо беларускай бібліятэцы імя Францішка Скарыны ў Лондоне. Вось так пра іх расказваў Сергей Шупа, даследчык гісторыі БНР. 5, 10, 15, 50 копеек и 1 рубель. Отповедно зеленая, червоная, фиолетовая, синяя и коричневая. Наклад 1 мільён кожная, разом целых 5 мільёнаў марак. Яны былі выпушчаныя па замове рады ў 20 годзе для войск асобнага атраду Булак-Балаховіча. Маркі выдаваліся з мэтай падтрымкі рады і для карыстання удзельнікаў гэтага атрада. Яны былі ў звароце ў Латвіі толькі каля 3 тыдняў. Дарэчы, я ўжо згадаў Сергея Шупу. Менавіта ён, былы журналіст Радыё Свабода, у 90-е гады зрабіў каласальную працу, сабраў архівы БНР. У 1998 годзе ён выдаў двухтомнае выданне «Архівы Беларускай Народнай Рэспублікі», зборку гістарычных матэрыялаў, звязаных з дзейнасцю Беларускай Народнай Рэспублікі ў 18 годзе. Гэта кніга на больш як 1700 старонках. Матэрыялы ўключаюць афіцыйныя дакументы, пратаколы, ліставанні, законы, звароты і іншыя тэксты, якія адлюстроўваюць дзейнасць ураду, рады і прадстаўнікоў БНР. Гэта прыблізна 60% усіх вядомых афіцыйных матэрыялаў БНР за 1918 год. Артефакты БНР, а больш правільна скарбы БНР, захоўваюцца сёння ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь, Нацыянальным архіве, Беларускім дзяржаўным архіве музея літаратуры і мастацтва, Нацыянальным гістарычным архіве, Цэнтральным архіве КДБ, Гарадзенскім гісторыка-археалагічным музеі, а таксама ў розных прыватных зборах. А артефактаў, звязаных з асобамі Беларускай Народнай Рэспублікі, яшчэ больш. Напрыклад, у Нацыянальным гістарычным архіве захоўваецца пакет дакументаў пра Рамана Скірмунта, старшыню беларускага нацыянальнага камітэту і аднаго з прэм'ер-міністраў БНР. Там захоўваецца, напрыклад, ягоны аўтэнтычны пашпарт, які ён меў на пачатку 20-го стагоддзя. Ёсць і малавядомыя дакументы, напрыклад, пра Аркадзя Смоліча, міністра БНР і аўтара славутай геаграфіі Беларусі. У 1917 годзе Аркадзь Смоліч выбіраўся дэпутатам Менскай гарадской думы. І захаваліся дакументы пра яго дзейнасць як дэпутата гэтай думы. Апрача таго, ёсць вялікая колькасць гістарычных чарцяжоў і плянаў будынкаў, у тым ліку і славутага дому купцоў Маліных, дзе была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Такіх артефактаў і ў Беларусі, і па свеце цэлае мноства.
І гэта абхапіла на шыкоўны музей пра Беларускую Народную Рэспубліку ці прынамсі вялікую залу ў Нацыянальным гістарычным музеі. Гэта не проста прадметы. Гэта сімвалы намаганняў беларусаў, якія стваралі дзяржаву у любых умовах. Просил бы не судить их строго, потому что нас там не было. И мы не переживали это не психологически, и мы не понимали, что тогда происходило. І калі падумаць пра ўсё разам, гэтыя артефакты – гэта не проста старонкі, пячаткі ці стужкі. Гэта сапраўдныя сведкі таго, як беларусы імкнуліся да сваёй незалежнасці. Беларуская справа трымаецца на пасіянарнасці, на запалі неафітаў, на навізне беларушчыны для кожнага чарговага пакалення, якое адкрывае для сябе яе прыгажосць. Таму беларусаў не трэба прымушаць быць беларусамі. Ім трэба проста не перашкаджаць беларусамі быць. А кожны такі дакумент, кожны сшытак, кожны бел-чырвона-белы сцяг – гэта частка гісторыі, якая перадае імкненне да свабоды, веру ў сваю краіну і гонар за беларускую ідэнтычнасць.